тым летам, у чэрвені, у ліпені я знаходзіўся ў амерыканцы у Мінску, і там умовы былі вельмі складаныя. Калі на вуліцы плюс 22, то ў камеры ўжо дзесьці можа 35. Вентыляцыі няма. А, Тыя, хто сядзелі са мной, называлі гэта душегубкі. У камеры было 4 месца, нас было 7, то бок трое людзей яны спалі на палу, там клаліся такія дошкі. У нас не было туалета. А, Стаяла ведро, куды трэба трэба было хадзіць, яго можна было выносіць 2 разы на дзень. Усё гэта ваняла, усё гэта фаніла, людзі на палу спалі каля гэтага ведра таксама. Сцены цеклі, мы не карысталіся кіпяцільнікамі, таму што калі ўключаеш кіпяцільнік, то у камеры адразу градусаў 40. Сцены цекуць, на палу лужыны, немагчыма спаць. Нам праз такую спёку дазволілі вентылятары, але забаранілі выкарыстоўваць іх ноччу. Раней было можна, але калі ўжо я сядзеў, сказалі нельга ноччу, бо гэта пажарная небяспека. І гэта было самае складанае, бо гэтая бялізна, яна проста да цела прыліпае, там няма вентыляцыі, дыхаць нечым. Камера знаходзіцца пад крышай. Крыша гэта раскаляецца таксама. Усё гэта вельмі цяжка. І у людзей, якія сядзелі са мной, там шмат у каго там пачыналіся праблемы з сэрцам. У аднаго чалавека яму ўжо вызвалі хуткую, бо яго там спынілася сэрца амаль, і яму там запускалі гэтае дзеянне рэанімацыйнае. Але потым яго проста кінулі назад у камеру і давалі лекі нейкія, якія яму перадалі з дому. Калі казаць пра нейкую медыцынскую дапамогу, там проста доктар кажа: больш пейце, і ўсё. А калі казаць пра нашу першую камеру у амерыканцы, то там яшчэ адна праблема была. Там амаль не было вады з крана, бо да нашай камеры не даходзіла яна амаль. І калі там і была нейкая маленькая струйка, то гэта ўжо лічылася добра. І нельга было памыцца, бо калі ты сядзіш на Валадарцы, у іншых СІЗО, на Жодзіна, у Гомелі, то ты хаця б можаш мыцца, набраць ваду ў ведро і памыцца над туалетам. А у нашай камеры туалета не было, і таму гэта было немагчыма зрабіць. Душ 1 раз на тыдзень на 10 хвілін, і палову лета не было нават гарачай вады. Там пастаянна нейкія рамонтныя працы праводзіліся. Было вельмі складана. Калі казаць, гэта ўжо такія умовы адчуваліся, нават калі на вуліцы 22. Але я яшчэ застаў тыдзень у ліпені, здаецца, калі на вуліцы было амаль 30, і ў камеры немагчыма зусім было ўжо. А кармушкі гэтыя у амерыканцы нельга адчыняць, бо яны там все баюць пра гэтую бяспеку, яны там у балаклавах ходзяць усе. Калі на іншых СІЗО, то яшчэ адкрываюць кармушкі, каб паветра нейкае шло. А у амерыканцы нельга. І праз гэта пастаянна ў людзей пачынаюцца нейкія высыпанні на целе, усе потныя, ведро гэтае з памыямі стаіць, і там алергіі розныя пачынаюцца, людзі страчаюць прытомнасць. Калі выводзяць на вуліцу таксама гэтыя бетонныя стаканы, і там таксама
ніякага паветра няма, немагчыма знаходзіцца. Калі казаць пра такія сяза, як Гомель, Калядзічы, дзе я быў, то там выводзяць прагульвацца на крышу. І крыша гэта, ну, ты там неба не бачыш, крыша гэтая а, зроблена з поліурэтана, ці як ён называецца, які награецца і дае такі парніковы эфект, бо ты заходзіш як у парнік, і ты нават не хочаш выходзіць на гэту вуліцу, бо на вуліцы тэмпература яшчэ больш, чым у камеры.